Слухай, галоўнае пытанне, што табе Белакола зрабіла? Слухай, я не памятаю, што там было з Белаколай. Калі ласка, напомні, бо я не памятаю, што ў тым выпуску было. Вы штосьці размаўлялі, у вас гутарка зайшла за беларускія тавары, ну, за кошт беларускіх тавараў, і Арцём параўнаў штосьці з Белаколай, і ты такі, Белакола? Фу. І я такі, што? В сэнсе. Слухай, у мяне ў вёсцы Белаколу заўсёды называлі быдлаколай. Быдлаколай? Таму што яна была вельмі таная, і ёй заўсёды запівалі вадзяру. Неяк так было. Не, ну у нас быдлакола. У нас гэта быў фанфан. Я ўвогуле не разумею, таму што я калі п'ю белаколу ці фанфан, я заўсёды адчуваю смак водкі з ёй. Вось так, мы аднойчы набылі водку за смакам лімона, мы набылі сабе фанфан, і вось на закусон, так сказаць. Таксама лімон. Не, мы набылі сабе гумкі, ну, жвачкі, таксама з лімонам. Я лімон да сіх не ем. Не, ну фанфан гэта, я не ведаю. Мне падавалася, што пасля фанфану людзі паміраюць адразу. Паміраюць яны пасля, калі памятаеш, быў такі джин-тонік, магу назваўся. Ці пікнік. Гэта быў наш блейзер, таму што я памятаю, што ў 2006-2007 я столькі клетак галоўнага мозга знішчыў гэтым лайном. Не, я гэта зрабіў клеем. Фак. Вось з гэтага і пачнем. Першы гікаўскі, окей. З гэтага і пачнем. Прывітанне сябры, першы гікаўскі на связі ва ўсіх падкастапрыёмніках. Хацім вам нагадаць, што ў нас ёсць вельмі цудоўны тэлеграм-канал з навінамі. Таксама заставляйце свае падабайкі, далучайцесь да нас на ўсіх пляцоўках, на якіх вам зручна слухаць наш падкаст. Гэта Яндекс, Spotify, Google Подкаст і іх там шмат. Яндекс. Я калі шукаў некую інфармацыю по таму, як прадставіць нашага госця, у меня быў нейкі ступар, таму што Спадар Лекс, ён жа і распрацоўшчык, і блогер, і папулярызатар навуковага контенту. І жнец. І на дудзе ігрэс. Як цябе прадставіць? Цяжкае пытанне, насамрэч. Я 10 гадоў працаваў распрацоўшчыкам аплікацый праграмных, бэкэндаў на дотнеце, таму я да сіх сябе заву распрацоўшчыкам. Але зараз на асноўнай працы я не распрацоўваю нічога. У асноўным я там нешта праграмую ў вольны час. І, дарэчы, немало праграмую. Але ўсё ж такі камерцыйна я зараз не праграміст, я зараз кам'юніці-менеджер. Я дапамагаю адной велізарнай кампаніі ствараць кам'юніці распрацоўшчыкаў і айцішнікаў увогуле. Нешта мне падаецца, што гэта ЕПАМ. Ну так, гэта ЕПАМ, але тое кам'юніці, якое мы распрацоўваем, яно міжнароднае, і я вельмі спадзяюся, што ў бліжэйшай будучыні мы аддзелімся поўнасцю ад ЕПАМа, ЕПАМ будзе толькі нашым партнёрам. І яны не супраць пакуль што. Таму я... Ведаеш, ЕПАМ гэта такая махіна здаравенная, дзе моя роля не даваць забываць людзям з ЕПАМу, што ЕПАМ гэта галера, і што не ўсё, што вакол, гэта ЕПАМ. Ось. Але самая лепшая галера. Мой сябра, які працуе некалькі гадоў у ЕПАМе, ён бы зараз бы казаў, ЕПАМ гэта лепшая кантора, якая існуе ў свеце. Google? Не, у ЕПАМшчыкаў ёсць такая тэма. Яны, вось ведаеш, як бы імвісты ці хлопцы, якія ездзяць на аўдыо, у іх ёсць секта. Якая лепшая праца. Яны як ебацькі. Не-не. Ну, я кажу, што ЕПАМ гэта лепшая галера, якая існуе ў сусвеце. Галера гэта аутсорсныя кампаніі, так называюць, і калі там разбірацца ў нейкіх дэталях, то ЕПАМ нават не аутсорсная кампанія, зараз это сервісная кампанія. Зараз увогуле тренд рабіць аутсорсныя кампаніі сервіснымі. Розніца ў тым, што аутсорс прадае твою сілу, людзей прадае, а сервіс ён прадае падыход да рашэння праблем, да распрацоўкі праграмных прылад. Тобто ЕПАМ зараз робіць усю распрацоўку, амаль што ўсю пад ключ. Ён прысутнічае на этапе распрацоўкі ідэі, ён прысутнічае на этапе распрацоўкі самой праграмнай прылады, ён нават прысутнічае на этапе падтрымкі. І гэта ўсё называецца сервісная кампанія. Гэта ўжо такі next level для аутсорсаў, скажем так. Таму ЕПАМ аутсорсная кампанія, але застаецца лепшай галерай. Як не круці. Галера, яна і офіцыі галера. Дзесьці сядзіць адзін плейджендер і просто побач плачаць. Рыдае. Я не ведаю, ці шмат часу ты праводзіш на сайце
на IT, але плейджендеры там заўсёды у топах. Так. Потому што я ў іх працаваў колькі 1,5 гады, і я просто... У ёбаным IT? Не-не-не, у плейджендеры. Гэта просто кажучы пра галеры, я на мой конт цікава тое, што людзі сруць галеры, але галера — это лепшае месца, каб навучыцца працэсам, атрымаць вось такую вось неверагодную адукацыю і пасля гэтага быць вельмі дысцыплінаваным, вельмі разумным і прыйсці ў якой-небудзь стартап і такой: я з галеры. Ну, гэта залежыць, канешне, ад той ролі, ад того опыту, на якім ты прыйшоў на галеру. Калі ты джун, то цябе там будуць драць па поўнай, але калі ты там сеньорды вышэй, то ўсё ў цябе будзе добра. Цікавы факт, у ЕПАМе больш за 100 чалавек — гэта доларавыя мільянеры, і гэта амаль усе яны звычайныя распрацоўшчыкі ці менеджеры. Таму і вось такіх фактаў мала ведаюць, ЕПАМ увогуле мала пра сябе нешта расказвае. Там той же тэрмін галера, ён пайшоў в асноўным з-за ЕПАМу. І не таму, што ЕПАМ — это галера, таму што ЕПАМ, там ёсць гісторыя такая, троху пакрытая мракам, так сказаць, але гэта ЕПАМаўскія сотруднікі придумалі гэты тэрмін. І ты такі: ніфіга сабе. І ЕПАМ гэта придумаў, і ЕПАМ так называюсь, ну окей. І калі я правільна памятаю, то у ЕПАМаўскай унутранняй соцсеці, накідайце мне лайна, калі я не прав, на IT адчыняецца. Не соцсеці, а ва ўнутранняй сетцы. Порнхаб заблокаваны, там яшчэ нешта заблокавана, а яна адкрываецца. Таму все добра. Чытайце, як дрэнна ў другіх, але не чыце. Я ўсё шмат часу пытаюся прадставіць нашего гостя. Сёння з намі у нашай віртуальнай студіі Лекс IT-барада, чалавек Алексей Картыннік, чалавек, які, як он казаў, і распрацоўшчык, і на дудзе, і грэц, а таксама яшчэ і блогер з 300 тысяч падпісчыкаў на Ютубе, так? Мне здаецца, 400 там, не? Не, ну... Так, на асноўным канале 300 з нечым, там 310. Яшчэ ў цябе зараз з'явіўся дадатковы канал, гэта «Цёмны лёс». Ты ведаеш, у мяне... Я раблю IT-бораду, гэта мой асноўны канал, уже 5-й год, і за гэтыя 5 гадоў у мяне быў не адзін канал, насамрэч. Просто IT-барада, ён самы буйнейшы, трэба сказаць, найбуйнейшы ў рускамоўным сегменце IT-шкі. Але па-за IT-бардой я рабіў яшчэ «Цёмны лес» канал, таксама на расійскай мове. Я там зрабіў 3 інтэрв'ю пра навуку, гэта был калянавуковы такі падкаст в офлайне. І да тых пор, пака я не з'ехаў з Беларусі, ўсё складалася нядрэнна. У мяне там ёсць шмат сяброў яшчэ там з універаўскіх, з ліцэйскіх гадоў, якія займаюцца навукай. Вось я думаў рабіць «Цёмны лес» пра навуку, але не выгарела. І калі я з'ехаў, все мы ведаем, што калі з'язджаеш, тебе такое пачуццё, што ты ўжо ўсё, несапраўдны беларус, і табе хочацца рабіць нешта такое, каб усе ведалі, што беларусы. Вось всё гэта вылілася ў канал «Цёмны лёс». Это беларускамоўны канал, дзе я ва онлайне інтэрв'юрую людзей пра іх прафесіі. І ў асноўным зараз гэта айцішнікі ды навукоўцы, але там будуць і зусім розныя людзі, там пачынаючы, не ведаю, ад тых, хто гарады будуе, і заканчваючы тымі, хто робіць цукеркі. Так, хлопцы. Что? Цікава. Хто б гэта мог быць? Ты пазавеш Парашенка? Парашенка не ведае беларускую, так што... Мне здаецца, што Парашенка і украінскую не ведае. Потому что я ніколі не бачыў. Вось неяк так. Таму 3 актыўных каналы. Зараз яшчэ там па працы я раблю адзін канал расійскамоўны. Будзем мы яшчэ запускаць каналы для нашага кам'юніці, якое распрацоўваю. Anyway Club, дарэчы, называецца. І яшчэ там некалькі... Ну, увогуле, вялікі досвед запуску каналаў, але там маіх уласных зараз актыўных 2. Так. Адсюль пытанне, а калі ты спіш? Адкуль у цябе столькі вольнага часу? Ці праца ў ЕПАМе, гэта такая, такі цуд, што можна ствараць яшчэ і свае працы. Галера. Вось яны адпугіваюць людзей. Ты ведаеш, калі ты прыходзіш у ЕПАМ, там у шмат якіх кампаніях табе даюць апцыёны, так, як бонус, а ў ЕПАМе табе даюць махавік часу. І ты такі ўсё. Я магу ўсё рабіць, у мяне ёсць махавік часу. Ну, насамрэч не ведаю, у меня заўсёды там маі хобі, яны шлі паралельна са асноўнай працай, і YouTube, ён быў і застаецца зараз, асабліва пасля вайны, хобі, таму вольны час, які я трачу на каналы, гэта як хобі другое. Ну і сплю я добра ўродзе. Я прагартаў твой твітар,
Да, я гэта зрабіў да яго стварэння, і я выпісаў сябе вельмі шмат тэзісаў. І вось раз мы пачалі пра IT-бараду, ты пісаў, што у цябе было жаданне перакласці IT-бораду ўвогуле на беларускі. Я вось хачу пра гэта крыху паслухаць. А ты можаш зачытаць той твіт? Блин, я не сохраняў твіта, але... Ён зараз до 2017 года. Трэба рыхтавацца. Зараз. Трэба рыхтавацца, бо я апошнім часам таксама на інтэрв'ю часта за твітер людзей знашаю вельмі моцна. І ўжо... Я не памятаю, каб я пісаў, што я IT-бораду пераведу на беларускую мову. Першае, тут трэба сказаць, што я жыў ва Ўкраіне. Калі я з'ехаў з Беларусі, з'ехаў я з Беларусі не таму, што я хацеў з'ехаць, таму што мяне прагналі. І я жыў ва Ўкраіне, потым пачалася вайна, і мы на 4-й дзень пасля пачатку вайны з Кіева з'язджалі пад выбухі, пад абстрэлы, вот все гэта мы бачылі, там чэргі на межах, все гэта мы бачылі, мяне вельмі сильна распірала першыя некалькі тыдняў, а можа нават і месяцаў, што як так ўсё айцішнае, вся айцішная супольнасць маўчыць моўчкі, а я яшчэ маю дачыненне да ўсіх айтышных блогераў. Я там некалі рабіў суполку айцішную, самую велізарную рускамоўную. І там все, не ўсе, но там 90% маўчалі. Мяне сильна распірала ад гэтага. Я запісаў некалькі відосаў не тыповых для майго каналу, мне ў асноўным інтэрв'ю, а тут я запісаў відосы про тое, што трэба не маўчаць. Прачніцеся. І да мяне сталі прыходзіць ватнікі. Так. Першы відос быў прачніцеся. І да мяне сталі прыходзіць ватнікі, много ватнікаў прыходзіла, і там, ведаеш, казалі, што вот, там барада, пра вайну, давай пра айцішку, бляха, палітика. І неяк меня гэта троху надламіла. Я стаў крыху больш... Раней пытаўся быць для ўсіх добрым, але пасля вось такіх тыпаў я стаў неяк да сваей аўдыторыі адносіцца, ведаеце, крыху з... Асцярогай. Я не ведаю, як сказаць верна. З асцярогай. І трэба сказаць, што рабіць контент на беларускай мове у меня заўсёды была думка, у мяне там велізарны вопыт у былым жыцці з беларускай мовай, это мы ў хоры народным удзельнічаў, много чаго было. І заўсёды хацелось нешта рабіць. І ўсё не было часу, і тут хоба вайна, хоба знікаюць рэкламадаўцы на IT-барадзе, і там полтора года до войны у меня IT-барада был основной крыніцай заработку, але после войны все рекламодавцы адваліліся, выпуски стали рабіцца там не раз на тыдзень, а раз на месяц, з'явіўся вольны час. З'явілася, так як я з'ехаў, вельмі велізарна гэтага прагна зрабіць что-то для беларусаў. І я зрабіў апыт на IT-барадзе, тому что там велізарная колькасць у мяне з Украіны, з Беларусі падпісантаў. Я так і напісаў, што зараз будзе пост для беларусаў. Это было в Ютубе, на вокладцы супольнасць, там есть такая штука, где можно посты писать текстовые. И запытаў, мол, ці будзе вам падабацца, калі я там зраблю некалькі інтэрв'ю па-беларуску на асабісты канал, не на IT-бораду. Я там так напісаў. І пад гэтым пастом зноўку шмат ватнікаў прыляцела: о, барада, пераходзіць на рускі язык, давай, там, свінанацысты, вось гэта вся тема. Я з гэтага падгарэў, пашоў у твітер, напісаў, што, напэўна, я не памятаю, што напісаў, але, напэўна, напісаў штосьці кшталту: лепш бы я бораду перавёў на беларускую мову, каб усе гэтыя сабакі перасталі гаўкаць. Напэўна, што это такое было. У мяне гэта тэма запісана далей, але ж ты атрымліваў пагрозы фізічнага знішчэння. Гэта было не ў той час? Гэта было ў той час, так, пасля пачатку вайны, калі я запісаў гэтыя першыя відосы пра... нават не пра палітыку, а пра жыццё. І некалькі хлапцоў, я ўжо казаў, у твітары пісаў, гэта хлапцы былі з Інаполісу ў Татарстане, які знаходзіцца. Яны... Адзін напісаў, што калі я прыеду, ён мне морду паб'е, калі я правильно памятаю, а другі там таксама што-то кшталту таго, што я цябе там то ли на нож, я уже не памятаю, але два хлапцы вось запомніў, яны былі з Інаполісу. Чаму я запомніў, што з Інаполісу? Таму што да вайны, да таго, як я з'ехаў з Беларусі, у мяне з Інаполісам вельмі добрыя стасункі былі. І там я хацеў зрабіць некалькі выпускаў пра них, таму што, вельмі добра яны выстраілі, як па мне, сваю інфраструктуру айцішную. І тут да мяне прыходзяць распрацоўшчыкі, адтуль такое лайно несуць, я таму запомніў. Так было. Але гэта не самае страшное. Просто мяне ўразіла, што айцішнікі могуць быць свіннямі. Я да вайны лічыў, што калі ты айцішнік, моцны айцішнік, то у тебе есть голова на плечах, і ты можаш там чытаць некалькі крыніц інфармацыі, а не адно, а апынулася, што не. Ты можаш быць добрым распрацоўшчыкам і лайновым чалавекам па жыцці.
Так, гэта больш чалавечы фактар той, які ты чалавек у паўсядзённым жыцці. Тое, што ты можаш быць добрым, гэта як ведаеш, быць вумным і добра вучыцца гэта розныя рэчы. Вось тут і так, быць адэкватным і добра працаваць гэта розныя рэчы. Ну а як наконт вось гэта крытычнага мышлення, пра якое нам все кажуць там, эмацыянальны гэта інтэлект, вось гэта ж все вітала ў нашай сферы у айцішца, апынулася, што ніхто гэта не працуе, ніхто на гэта не глядзіць. Ну, слухай, мы зараз беланацкі, так што не вельмі падабаецца гэта тренд, кстати. Вось дарэчы, калі глядзець, вось беланацкі гэта лепшае, што магло з намі здарыцца. Так, таму што ты заўваж, усе гэтыя скаргі, якія яны кідаюць вось у бок беларускамоўных апазіцыянераў, яны гучаць вельмі добра. Змагар, беланацык. Ну, гэта ж цудоўна. Выдатныя словы. Выдатныя. Так. Мне падабаецца. Я не разумею, чаму, змагар. Ты ж я ніколі, кстати, не разумеў, чаму змагар гэта у Лукашэнкі, да, гэта некае дрэннае слово, таму што, ты просто яго перакладзі. Ой, яно беларускае. Ну, вось, так ёсць. Всё, мы прыйшлі к таму моманту, дзе мы размаўляем пра то, што нас прышчымляюць. Вельмі хутка. Ты там так Іннаполіс закрынуў краешкам, а наконт ПВТ ты калі-небудзь хацеў рабіць выпуск пра ПВТ, ці думаў ты пра гэта? Не, ніколі. І, дарэчы, калі ўдруг Валер Цыпкала будзе нас глядзець, Валер Цыпкала, пайшоў ты нахер. Вось пра Цыпкалу у мяне таксама напісаны поінт, але пра гэта крыху далей. Пра ПВТ ніколі не было жадання рабіць, таму што все мы ў Беларусі, калі жылі, ведалі, што ПВТ там не ўсё так проста. І калі ён будаваўся, я памятаю, як яны па 2, а можа і па 3 разы распільвалі бабло на тое, каб там пабудаваць унутры інкубатар прыгожы. Все мы памятаем, як там Цыпкала з'явіўся, а потым прапаў, як там усе гэтыя палітыканы свае рукі сунулі, казалі, што гэта іх дзецішча, а насамрэч, што ў нас трымалась, зрабілі налогавую базу. Дзякуй. Зрабілі каворкінг, дзякуй. І той каворкінг праіснаваў, можа, некалькі гадоў, а потым яго зачынілі, там нельга было працаваць усім. Таму, і плюс к таму ж ПВТ гэта больш эканамічная з'ява, чым фізычная, і пра эканамічную з'яву айцішнай аўдыторыі расказваць неяк нязручна было. З другога боку, для бізнесу гэта было зручна. З другога боку, там ёсць палітыка, і калі ты робіш пра ПВТ, то гэта палітыка па-любому. Было крыху страшно, што палітыка, ты ў Беларусі жывеш, ідзеш рабіць пра ПВТ, а потым да цябе прыйдуць нейкія палітыканы, начнуць табе казаць. Было такое пачуццё, што пакуль цябе не заўважаюць, нехер трогаць. А потым пачаліся выбары, перадвыбарчая кампанія, гэта зараз эксклюзіўны контент. І да мяне 3 разы прыходзілі прадстаўнікі штабу Цыпкала, таго самага Валерыка, каб я зрабіў з ім інтэрв'ю. Але так. Так. І ўсе гэтыя перамовы заканчваліся на маім пытанні, а дзе Валера быў 3 года? 3 гады, дзе ён быў? Ён знік. Яго нідзе не было. Ён раскажа пра гэтыя 3 годы. На што мне адказвалі, што не, нам трэба вось такі выпуск, дзе мы Валерыя пакажам як добрага хлопца, выбаршчыка, ніякіх, калі ласка, вось такіх вось пытанняў, таму што будзе рэдактура. І тады я понял, што і пра Валерыка, і пра ПВТ мы нічога рабіць не будзем. Вось. І неяк так ось атрымалася. Таму пра ПВТ не. Пра Іннаполіс цікава. Там ўсё цікава працуе, там многа фізычных з'яў было. Там універсітэт, нейкія там, я не ведаю, эканамічны цэнтр, які уяўляе сабой здаравеннае памяшканне, дзе ёсць бізнес-інкубатары. Тобто, то можна на камеры паказаць. А пра ПВТ гэта сухая тэорыя, якую ніколі не хацелася расказваць. І плюс вось з Валерыкам у мяне такая гісторыя складаная. Мяне заўсёды здзіўляла тое, як ён прыпісвае сабе ўсё, што было зроблена ў ПВТ вот на свой рахунак, таму што калі я памятаю Цыпкалу ў ПВТ, я яго вельмі кепска памятаю ў ПВТ, таму што калі я з'явіўся ў ПВТ, ён уже сайшоў. Але пра Цыпкалу былі размовы, што ён вось як стваральнік ПВТ, і мне ніколі не было зразумела, а што ён стварыў, таму што ніякага фізічнага універсітэту каля ПВТ не было. Розныя інкубатары, якія з'яўляліся ў універсітэтах, так гэтым займаліся розныя варгеймінгі з ЕПАМам.
і так далей. І калі пачалася выбарчая гонка, я сядзеў і разважаў на той конт, што ён заўсёды кажа, што ён пабудаваў ПВТ, а ПВТ больш пабудаваўся сам, як па мне. Ну вось гэтая кам'юніці неверагодная. Таму што калі мы з табой спісаліся і я цябе паклікаў, першае, я напісаў, што ў мяне зараз няма працы, і першае, што ты ў мяне спытаў, гэта не трэба, ці трэба мне дапамагчы з гэтым. І вось такім я і памятаю ПВТ беларускі. Я памятаю, што усе з усімі знаёмы, усім пытаюцца дапамагаць. І я памятаю, калі былі пратэсты, ты выхадзіў на пратэсты каля ПВТ? Я там першы раз за последнія 6 гадоў пераскокваў праз забор ад гэтых сабак, які... Я таксама быў у гэты дзень. Вось, і мне вельмі запомнілася тое, што тая атмасфера, што я памятаю, што нехта хадзіў, раздаваў цукеркі. Мужыкі прыехалі на машыне, у іх было вельмі шмат бутэлек з вадой. Я разумею, што ва ўсіх ёсць грошы зараз. Кожны мог гэта сюды прытащыць, некаторыя прытащылі. І вось гэта было настолькі неверагодна для мяне, што я вось глядзеў, што вось з такімі людзьмі я працую зараз. Ну, слухай, гэта было не толькі каля ПВТ, гэта было па ўсяму Менску, мне здаецца. Да, але каля ПВТ было некае вось просто вар'яцтва ў гэтым плане. Не, ты ведаеш, я не верю ў тое, што айцішнікі ўвогуле збяруцца ў адным месцы. Тобто па ўсяму гораду мы, канешне, хадзілі там у першыя дні, у першыя тыдні, але што айцішнікі самі збяруцца там, дзе яны працуюць, ну я не веру. І калі там панядзелак, гэта ці ўторак быў, не памятаю, в чаце прилетело паведамленне, што прилетай. Я такі, ніхера сабе, да ну нахер, там нічога такога быць не можа. Я прилетаю, і там праз 10 хвілін просто айцішнікі перекрываюць кольцо. Просто кольцо стаіць, і хлопцы ходзяць па дарозе, і там было чалавек 400, ну, немало людзей было. І я такі, вау, я да гэтага таксама адношуся, я таксама з гэтай суполкі. Это было круто. Да і ввогуле вось гэтая кам'юніці айцішнікаў, яно ў тых выбарах яно было вось неяк абасоблена, таму што ўсе казалі, типа, што будуць рабіць айцішнікі, ці выйдуць яны на пратэсты, ці будуць яшчэ нейкія, а потым з'явіўся там Мікіта Мікада, і ён пачаў гэтую тэму з тым, што ён там даст грошай сілавікам, і ўсе такі, ўсё, мы зараз усё парашаем. Так, таму што я памятаю, што нехта стварыў дошку на як она называется, господи, на Трелла, і на гэтай дошкі на Трелла было закуп, што патрэбна к пратэстам, каб раздаваць усё. Там бінты, як это, каб крыв застанавливаць, жгут, раствор перекиси водорода. Вось, і іншыя таблеткі абезболіваючыя. І гэта было створана айцішнікамі, каб людзям было зручна. Зброя, танкі. Вось. І для мяне гэта было неверагодна, таму што вось гэты айцішны след, ён заўсёды, ён неяк закрануўся адразу, і пачаўся праект «Голас», пачаўся Дзечат, пачаўся Матолька, з якім таксама працавалі айцішнікі. Для мяне гэта было такі вау. А я не распрацоўшчык. Я просто там працаваў на той момант тэхнікал-артыстам, і для мяне гэта, ведаеш, было, што ну, заўсёды мяне гэта неяк падмывала, што я вось, ну, я такі мета-айцішнік, таму што я не займаюся такім нічым айцішным, я распрацоўваю графіку, а тут вось я сабе адчуў. Ну не, агульная суполка. Ну, айцішнікі многа чаго для пратэсту зрабілі. Амаль у кожнай, напэўна, у кожнай ініцыятыве гучнай былі айцішнікі. І былі ў самым версе, не толькі ў самым версе. Таму айцішнікі, все думалі, што, многія думалі, што мы будзем як жирныя каты, нічога не рабіць, а мы стараліся. І вяртаючыся да пытання пра ПВТ, не, я пра ПВТ выпуск не рабіў, не жадаў рабіць, але калі б зараз вайна скончылася, Лукашенко зайшоў ці знік, то, можа быць, бы я і зрабіў пра ПВТ нейкі выпуск, але ён бы быў дакладна не з Цапкалам, дакладна не з тымі палітыканамі, якія стаялі ў версіях. Гэта, напэўна, быў бы выпуск з тымі кампаніямі, якія там апынуліся, і потым якія сталі едынарогамі, тая ж Панда Док, я не ведаю, Маскарад, напэўна, таксама быў у ПВТ якийсь час. І гэта былі бы юрысты, якія яго рабілі. І быў у нас такі хлопец Алейнікаў Дзеніс, можа, памятаеце. І ён дэкрэт номер 8 праштурхоўваў. Увогуле іх кампанія Алейнікаў, якого вельмі моцна паўплывала і на стартап-тусоўку, і на той ПВТ, які мы яго бачылі да 2020 года. Вось такімі людзьмі б я рабіў нешта.
якія дакладна прымалі ўдзел, якія дакладна былі ў гэтай супольнасці і рабілі рэчы, а не трындзелі языком. А акрамя Цапкалы, ці ёсць людзі, якія зараз к цябе ніяк не пападуць у выпуск? Да, канешне, такіх вельмі шмат. Просто я ж кажу, ты кажешся вельмі, здаецца, што ты вельмі добры чалавек збоку, таму што калі ты глядзіш айці-бороду, ты весь такі ўжо коцік. Ну, мне складана людзям казаць нешта кепскае, ведаеш? І у мяне ніколі не было досведу рабіць некамплементарнае інтэрв'ю, тобто інтэрв'ю, якія закранаюць нейкія слізкія пытанні. Я ніколі іх не рабіў. І пасля пачатку вайны я сказаў сабе, што трэба рабіць, таму што былі некаторыя інтэрв'ю, за якія мне сорамна, таму што я там не спытаў тое, што трэба было. К цябе прыхадзіў адзін раз мошеннік. Так, прыходзіў, але гэта было добрае інтэрв'ю. Былі недобрыя наступствы, з якімі я разбіраўся доўга, але сам змест інтэрв'ю быў недрэнны. Але я пра другое. Пасля вайны я вырашыў, што буду рабіць крыху больш такіх складаных вопросаў. І у мяне было некалькі інтэрв'ю, дзе я задаваў вопросы, якія былі неёмкія для маіх гасцей. І гэта вельмі складаны досвед для мяне быў, таму што першы раз я сядзеў на інтэрв'ю, мяне калаціла, мне здавалася, што зараз будзе бойка. Пачуцці натуральныя такія, як быццам бы ты стаіш, я не ведаю, перад амонаўцамі ці перад якімсьці хлопцам, які зараз пойдзе на цябе з кулакамі. Такое было ўражанне і досвед, і ён вельмі непрыемны, трэба сказаць. Таму мне складана рабіць такія інтэрв'ю, дзе нешта такое закранаецца некамплементарнае, але я буду старацца рабіць такія, намагацца рабіць такія інтэрв'ю, таму што гэта больш чэсна атрымліваецца тады контент. І да, ёсць людзі, якія выкраслены напрэч з майго жыцця і спіску. Ну, гэта ў асноўным ватныя хлопцы, якія, як я казаў, выдатныя распрацоўшчыкі ці айцішнікі ў жыцці, у працоўным жыцці, а ў паўсядзённым жыцці яны жадаюць, каб ДНР і ЛНР сталі Расіяй, каб Крым таксама стаў Расіяй. Увогуле Пуцін все добра робіць, таму што каб не Пуцін, то нас бы атакавалі першымі. Такія кадры для мяне незразумелы і пайшлі нахер. А тыя людзі, якія ў цябе былі у гэтых людзях, у якіх ты ўжо ўзяў інтэрв'ю, знайшліся тыя, хто апыніўся такімі вельмі неверагоднымі ватнікамі? Ну, каб вельмі неверагоднымі, напэўна, не, таму што каб даведацца, што яны сталі неверагоднымі ватнікамі, трэба, каб яны ў публічную прастору з гэтымі заявамі выйшлі. І з тых, за кім я сачу, я толькі аднаго ведаю, і напэўна, можна сказаць імя, таму што ён сам выйшаў на публічную прастору. Гэта Егор Бугаенко, такі дастаткова моцны распрацоўшчык, ён там кнігі піша, робіць свой язык праграмавання, яго даволі многа хто ведае, сам ён украінец і зараз жыве ў Расіі ўжо, напэўна, 4 гады, і у апошніх інтэрв'ю ён кажа, што, мол, ён не кажа напрамую, але прасочваецца, што ён за тое, што Расія робіць все правільна. Шмат тых, хто не паліцца на публічнай прасторы, але у асабістай, хай будзе у асабістай перапісцы яны паказваюць, што яны ватных настрояў. І такія яшчэ больш цябе бянтэжаць, таму што ты ведаеш, што яны такіх настрояў, і ты ведаеш, што іх аўдыторыя не ведае пра гэта. Табе вельмі хочацца сказаць пра гэта, але, ведаеце, гэта будзе неяк не па-людскі. Таму што, а хто я такі, каб рабіць публічныя нейкія пакаранні людзей, хто я такі? Я не пра гэта, я пра айцішку ўсё ж такі і крыху пра жыццё апошні час. Просто твоя гісторыя, яна кажется такой, твой блог, ён не канцаткова для мяне пра інтэрв'ю. Гэта такой асабісты блог пра сабе, дзе я гляджу цябе, не магу сказаць, што шмат часу, але я цябе пачаў глядзець да вайны яшчэ. І мне заўсёды здавалася, што твой блог, ён больш пра тое, як ты ўспрымаеш інфармацыю, як ты навучаешся, таму што я разумею, што калі ты, напрыклад, не распрацоўшчык C++, то разабрацца ў гэтай тэме ты не можаш, і канцаткова. І ты клікаеш чалавека, і ён цябе растлумачвае гэта, і не толькі цябе, але яшчэ і зрыцелю.
які ёсць. Ну, канешне, гэта застаецца асабісты блог, гэта не сродак масавай інфармацыі, таму ўсё праходзіць праз мяне. Канешне, я раблю ўсё праз сябе, і таму падаецца, не падаецца, так і ёсць, і гэта тое, як я ўспрымаю айцішку. Але атрымліваецца рабіць гэта неяк зразумелай мовай, і акрамя мяне яшчэ шмат хто таксама разумее, пра што мы там размаўляем, і гэта вельмі добра, я лічу. Я учора на працы паслухаў «Цёмны лёс», і частка пра айцішку я ўвогуле нічога не зразумеў, але мне было так цікава гэта слухаць. Я такі... Ну, з «Цёмным лёсам» складана, гэта онлайн-фарматы, а вы ведаеце, што ва онлайне атрымаць кантакт, гэта... Вельмі складана. Так. Я б нават сказаў, што гэта нерэальна. Рабіць на такім жа ўзроўні, як гэта робіцца ў офлайне. Таму ёсць куды расці ў «Цёмным лёсе», але мне першы выпуск таксама спадабаўся. Як ты дамовіўся з Нізкіс аб тым, чтобы ўзяць іх трек? В твітары напісаў, ці хто ведае каго-нибудь з Нізкіс, там адказаў хлопец, які ў іх на барабанах гуляе. Мы спісаліся ў асабістых паведамленнях, я сказаў, што ў мне ёсць хлопец, які выдатна робіць реміксы, і што вось запускаю канал, і ці можаце вы дазволіць нам выкарыстаць ваш трек як абразчык. І на што ён адказаў, што, канешне, калі трэба, мы табе і ўсе сэмплы дадзім, толькі нікому не давай. Все. Яны далі ўсе сэмплы, мы зрабілі, я ім выслаў, яны зацэнілі, сказалі, што кайфова, нават узялі контакты майго хлопца, які музыку робіць, і ўсё. Дазваліце гэты трек, калі ласку Spotify. Таму што калі у вас ёсць дазвол ад артыста, то вы можете залезть. Складана, гэта трэба шукаць пляцоўкі па дыстрыб'юцыі, там плаціць роялці невялікая, калісьці займаўся распаўсюджаннем музыкі. Складана. Дарэчы, мне «Цёмны лёс» Spotify задеклайніў. Вось, у меня першым выпускам вісел гэты трек, я яго вылажыў як бонусны, і Spotify мне напісаў, што Spotify гэта не пляцоўка для... Калі вы выкарыстоўваеце Spotify як пляцоўку для падкасту, то не лічыце, што гэта пляцоўка для музыкі. Неяк так яны мне адказалі, і вось тыдзень уже маўчаць. Я ім адказаў, што прабачце, я там выдалю гэты выпуск з хосцінгу, але яны мне не адказваюць. Гэта, наверное, адзіны падкаст, які вымусіў мяне перайсці ў Яндекс падкасты. У Літве, Яндекс падкаст. Калі яны працавалі. У Apple падкасты. Бо я ўвогуле ў Apple падкастах нічога ніколі не слухаю. Я перайшоў па спасылкі на Spotify, а там жык. Так. Я такі, зразумела, іду ў Apple падкасты. Слухай, зручная пляцоўка. Я, дарэчы, у Гугле ўсё слухаю. У Гугле ўсё бескаштоўна і прынамсі зручна. У іх вельмі топарны RSS фід, таму што вось ты дадаеш нейкі выпуск, і ён можа з'явіцца на Гугле праз сотні ці праз двое, і гэта не так зручна. Таму вось я карыстаюсь да сіх Apple падкастамі, і пакуль яшчэ не знайшоў тое, што можа замяніць. Spotify, але у Spotify, вось, напрыклад, глядзі, вось мы падкаст на беларускай мове, а падкастаў няма увогуле ў Беларусі. І вось гэта праблема, таму што ніхто з карыстальнікаў беларускіх не можа знайсці ні адзін падкаст у Spotify. Spotify таксама яшчэ і няма ўнутраных цяней. Ну так. Так што гэта лайна. Мы просто... Не ведаю. Мы просто гостам піарым заўсёды ўнутраныя цені. У нас усе падкасты, якія мы рабілі, у кожным падкасці у нас ёсць рэклама ўнутраных ценей. Мы чакаем, калі Вячеслав Вышыгародскі просто зробіць гэта на беларускай мове. Так, і скажа нам дзякуй, хлопцы. Я атрымаў за вас вельмі шмат людзей. Вернемся да тваёй беларусіцізацыі, таму што зараз тое, што з табой ты пераключыў свой твітер на беларускую мову, ты пачаў пісаць выключна па-беларуску. Гэта я таксама прачытаў у тваім твітары. Не так шмат часу таму ты не зможаш адвярцецца. Як так сталася? Ці ёсць адпіскі? Таму што у цябе же вельмі шмат гледачоў з Расіі. Мне здаецца, што яны добра канвертнуліся ў твітер. Большая палова, напэўна, з Расіі. На Ютубе так дакладна большая палова. У твітары я неяк не глядзеў статыстыку, але я думаю, што твітары нават і больш, можа 70%. Справа ў тым, што твітар гэта для мяне пляцоўка, дзе я паказваю тое, што я адчуваю. Скажам, я не магу пайсці на IT-бораду і сняць, не ведаю, відос, як я гумкі ў бараду ліплю.
Не могу. Я калісьці такія відосы рабіў, там у меня есть відос, дзе нейкі там Ice Break Cup Challenge раблю, і там да халеры дизлайкаў, да халеры каментараў галімых, таму там я не могу такое рабіць. У Інстаграме таксама такое нельга рабіць, таму што там графічны контент, там увогуле з тэкстам все дрэнна. В Тэлеграме таксама людзі збіраюць, я сабраў людзей не вакол нейкай персоны цікавай, я не лічу себе нейкім цікавым хлопцам выключным, таму я збіраў аўдыторыю вакол контенту, і там я таксама не сильно могу пісаць там нейкія свае пачуцці. А ў Твиттары я адразу пачынаў там пісаць, гэта лайно, гэтага не кахаю, не люблю гэтага чалавека, а вось тут я не ведаю, там купіў новую пару красовак, і неяк так аўдыторыя збіралася вакол майго Твиттеру, і в які-то момант я зразумеў, што там я ось такі, які напэўна ёсць у жыцці па-за камерай. Там я магу рабіць усё, што хачу. Сапраўдны. Таму пераход на беларускую мову быў дастаткова такі для мяне паслядоўны шаг. Тобто пасля пачатку вайны трэба сказаць, што ў жыцці я ніколі не размаўляў на беларускай мове, акрамя там можа некалькі месяцаў, калі навучаўся ў ліцэі БДУ. І у мяне дзяўчына беларускую мову дрэнна разумее, таму што яна з Кыргызстану, там 13 гадоў пражыла, потом Беларусь пераехала і да сіх плохо ведае беларускую мову. Сам я з вёскі, там мои бацькі размаўляюць на трасянцы, але трасянка такая больш расійская, чым беларуская. І калі я быў малым, я доўгі час удзельнічаў ва ўзорным хоры, прям таким, у нашым краі дастаткова знакамітым, вянок і гасцініц, 2 хоры. І там мяне залажылі вось гэтую каханне да мовы. Да таго ж у школе таксама выкладалі у меня ўсё на беларускай мове. Таму застаўся нейкі незакрыты гештальт яшчэ з дзяцінства, што вось беларуская культура ёсць вакол мяне, яна была ў мяне ў жыцці доўгі час, але я нічога не аддаю. І пасля пачатку вайны я ад многіх людзей у Твиттары адпісаўся, за якімі сачыў, таму што яны апынулись ватнымі хлопцамі, дзяўчатамі. І стаў падпісваць, даже не стаў, а пачало з'яўляцца ў ленце шмат беларускамоўнага контенту. Не ведаю, напэўна, на нейкі хайп з'явіўся. Такое здараецца. І я стаў просто падпісвацца на людзей, а алгарытмічны фід Твиттера, ён працуе выдатна. Калі ён бачыць, што ты падпісваеш на якусь мову, на якусь тэматыку, ён пачынае ўсё больш і больш падкідваць. І недзе некалькі тыдняў назад, калі я быў на Турэччыне, візу ездзіў атрымліваць, я зразумеў, што ў мяне весь фід гэта, раней у мяне весь фід гэта была нейкая айцішная павестка расійскамоўная, а зараз у мяне весь фід гэта беларускамоўныя срачы і нейкія беларускамоўныя пытанні. І ён мне падабаецца. Па-першае, падабаецца, таму што я хоць дзесьці спажываю беларускі контент, хоць на якой-то пляцоўцы, а па-другое, там реально цікавыя людзі сядзяць, і я іх чытаю з задавальненнем, і там няма вось гэтых айцішных клапот, якія ўжо усіх, прабачце, заябалі. Як выжыць на $7000? Да пайшлі нахер. Мяне гэта зараз не клапоціць. У мяне пасля 2020 года перакос зусім другую тэматыку. Таму беларуская тэматыка у Твиттары неяк запланіла маю ленту, і ў які-то час я понял, што я адказваю большасці выпадкаў на беларускай мове. Я чытаю там 80% беларускамоўнага контенту, і такія, чаму не перайсці? Тым больш гэта не камерцыйная платформа, я там не прадаю ніякую рэкламу, у мяне няма нейкіх там позіркаў, што трэба з Твиттера рабіць нешта велізарнае, гэта я. А я зараз вельмі жадаю спажываць беларускамоўны контент і вырабляць яго. У жыцці ў мяне не атрымліваецца пакуль што размаўляць па-беларуску, таму буду ў Твиттары, все, переключу Твиттер. І атрымоўваю задавальненне. Адпісчыкаў было немного, таму што калі я затвіціў гэты пост, што перахожу на беларускую мову, шмат хто падпісаўся з беларускамоўных. Таму я не пабачыў яшчэ, колькі адпісалася, колькі падпісалася. Але, калі адпішацца палова, і гыкзамі. Нічога страшэннага. Всё норм. А як увогуле сябе зараз беларусіцізіруеш? Таму што ты сказаў, што ты спажываеш контент на беларускай мове толькі на адной пляцоўцы, а сачыш ли ты за тымі, хто зараз з'яўляецца на Ютубе на беларускай мове, ці вось, мабыць, ты ведаеш Рудзі, які не прыходзіць у наш падкаст, ён прыйдзе. Рудзі, прыйдзе ў падкаст. Так, сачу. Трэба сказаць дзякуй Мікіце Мелказёраву. Да яго розныя людзі па-рознаму ставяцца, але канал Жыццё Маліна зрабіў велізарную працу, калі пачаў рабіць інтэрв'ю на беларускай мове. Таму што ён гэта робіць якасна, і
апынулася, што ён якасна размаўляе на мове, і гэта прыгожа, і ў яго добра атрымліваецца. Таму я пачаў спажываць контент на беларускай мове менавіта з Мелкаазёрава і жыццё Маліна. Потым гэта было колькі месяца 3 назад, напэўна пасля вайны у другім сезоне ён пачаў рабіць па-беларуску некаторыя выпускі. І потым з Мелкаазёрава я такі, ну ёсць контент, нармальны контент, трэба шукаць яшчэ, і зараз у мяне ў стужцы я слухаю, напэўна, кожны другі эфір Еўрарадіо Лайв. Мне вельмі падабаецца Зміцер Лукашук. Ён просто котик. Я вельмі добры інтэр'ер, мне падабаецца, я слухаю усе яго эфіры. Таксама там на Еўрарадыо працуюць некаторыя мае знаёмыя, я калісьці ЧДК займаўся, штодзе калі. Вось там некаторыя хлопцы таксама працуюць, іх слухаю. І так, Рудзі, у Твітары многа хто з Ютуба сядзіць, Рудзі, потом Вожык ёсць такі, які агучкай займаецца. Я іх таксама паглядаю, але я неяк прыстасаваўся спажываць вялікі контент длінны, таму мне падабаецца там паставіць недзе фонам падкаст ці які-небудзь выпуск на Ютубе і слухаць яго паўдня, чым там глядзець нейкія ролікі па 2-3 хвіліны, але вось Вожык мне падабаецца. Рудзі не часта гляджу, таму што я гульнямі не цікаўлюся амаль што, але ён таксама вялікі маладзец. Я вельмі чакаю часу, калі хто-небудзь просто дагадаецца зрабіць тое, што робіць, напрыклад, Радіо Ті ці мабыць, ты ведаеш, Завтракаст. Не, я... Канешне, у вас же Завтракаст по-беларуску. Ну, вам толькі 5 гадзін трэба пісацца замест адной. Вось, я про тое кажу, што, ведаеш, вось па працягу там трэба 5 гадзін на стрыме, каб гэта можна было, ведаеш, узяць некага хлопца, які будзе адміністрировать тое, што вы паказваеце, выводзіць статьи розныя, малюнкі. Слухай, я, дарэчы, я слухаю Завтракаст, можа, ўжо гады 3, і я ні разу не глядзеў іх эфір у Ютубе. Заўсёды ў падкаст фармаце. Ну, я таксама. І выдатна. Але я просто ведаю, што вельмі шмат людзей глядзіць гэта на Ютубе, і калі гэта прыйдзе на Ютуб, гэта прыйдзе і ў аўдыофармат, а падкасты гэта ж не такая тэма, дзе вельмі шмат трафіку і вельмі шмат людзей. Таму хацелось бы развівацца і праз Ютуб. У меня была ідэя зрабіць, ведаеш што, можа вы пажадаеце таксама далучыцца, выходзіць у суботу Радіо Ті, а у нядзелю ці ў панядзелак мы просто робім агляд на тое, што яны там расказваюць. А ты ж з Бобукам знаёмы. Так. Можна нават прысасацца да іх і стаць нейкай такой беларускамоўнай франшызай, чаму не? Не, гэта было б неверагодна. Я ведаю, я магу кінуць зараз спойлер, а адзін з беларускіх блогераў, які працаваў на Вілсаком Медіа, зараз робіць беларускамоўны канал пра тэхніку. Я не ведаю, на якім ён этапе, але ў яго вельмі добры прадакшн, таму што яны там здымалі ў свой момант. Это не про тех, который? Не. Я не буду паліць, таму што ён мяне заб'е, калі я гэта вось так анансірую. Насамрэч, гэта таксама той контент, якога не хапае. Зараз нікога не хапае. Да, нікога мне вельмі не хапае вось проста якога-небудзь Вілсакома па-беларуску, каб можна было патупіць. Я не большы фанат Вілсакома, таму што мне просто не падабаецца, як он падае контент. Але ўсё лепей, чым Стаса, як проста. Вось са Стасам, як проста ведаеш, што я ніколі яго не глядзеў. Я ніколі яго не глядзеў, але пасля таго, як пачалася вайна, я сидзеў, і ты такі, вось ты вось такі. Я раней лічыў гэтага, хто з ім записываў Айтипедия. Вось, я раней лічыў тое, што Айтипедия, ён крышачку такі. Неадэкватны, так. А потым я паглядзеў урыўкі з іх запісу сумеснага. Я паглядзеў увесь запіс, Айтипедия просто мега мужик. Ён малайчына. Ён, ось из яго, я не ведаю, можа ён праграміст, но з яго вось атрымаўся добры праграміст. Всё по полочкам, по паліцам расклаў, распавёў, по фактам, без якіх эмоцый, без усяго. Стасай как просто, гэта я не ведаю, навошта яно існуе. Як просто такія людзі, як Стас, такі быў, ён быў камуністам. Як яны змагаюцца з хейтарамі? Вось падумайце, гэта ж просто дупа. Слухай, мне здаецца, што у яго няма хейтараў, у яго ёсць такія ж гледачы, як ён сам. Адбітая. Так, а хейтараў у яго няма за конт таго, што большасць людзей разумее то, што ён, трошачкі дурненькі.
Вось яны такі, ну Да я цудоўна, насамрэч не клоун. сказаў, што ён дурненькі. У яго ж некалькі каналаў, 3 ці 4, Да, там і вельмі шмат. Стасай, як проста ён там робіць абзоры тэхнікі, які яшчэ канал у Стас падгарае, нешта такое, ён там робіць такія крытычныя агляды усялякага контенту, і там ён просто распаўсюджвае хейт. Тобто для яго гледачоў гэта не ніякая навіна была, што ён ось такі хлопец камуністычных поглядаў і вось. Але, ну, мне крыху крыўдна, таму што я за ім сачыў, мне падавалася, што ён, ведаеце, такі камуніст па прыколу, ну, таму што гэта можа модненька, а зараз апынулася, што гэта не модненька, гэта ён насамрэч выглядае так, што ён так лічыць, і я такі, ну ладно, ну, напэўна, крыху дурненькі хлопец апынуўся. Ён некалі даже ў выпусках казаў, што іці бороду глядзіць. Ведаю, што гэта рэспект. Ясна, чаму ты атрымліваеш пагрозы фізічнага знішчэння. Бо ён рая, а потым такі просто пашэрыў адзін раз у Твіттер і ўсё. Ну вось, тэхнічнага контенту не хапае. Рабіце, хлопцы. Я вас слухаю, таму што я сёння разважаў, чаму я вас слухаю. А я вас, ну, рэальна я вас слухаю. Мне увогуле падкасты складана заходзяць, вельмі складана. Я там да радіо Ці я прыстасоўваўся, напэўна, 2 гады, а зараз не магу прапусціць ніводнага выпуску. Заўтракаст мне не падабаўся першых гадоў, наверное, 4. Такі, фу, лайновыя хлопцы, якія высакапарныя, што яны там... А потым пачаў слухаць і спадабалася. Паразважаў, поняў, што вы вельмі падобны да заўтракасту па манеру, з якім вы ведзеце свае выпускі. Ну і таксама гэта калі тэхнічныя выпускі, калі гульнёвыя. І гэта неяк ось падабаецца. Тобто я просто сёння слухаў спачатку вас, потым заўтракаст даслухваў, і у мяне было такое ўражанне, што я адзін і той же падкаст слухаю просто на разных мовах. Ось, неяк так. Але мы не глядзелі на заўтракаст, калі мы стваралі падкаст, таму што для нас такім узорам быў, мабыць, ты ведаеш, House of Death. Чуў, але не слухаў. Гэта падкаст Петра Сальнікава і Рафаэля Калантоніо. Disgusting Man, так. Але пасля пачатку вайны яны апынулася так, што яны проста нейкія звар'яцелыя усе, таму што яны там мала таго, што мудрыліся падтрымаць вайну, так яшчэ у Твіттары там проста нейкі жах быў першыя, там, не ведаю колькі, 2 тыдня. І я ад гэтага ўсяго адпісаўся, але ты вайб, які вось існуе ў гэтым падкасці, мне вельмі падабаецца, мы яго хацелі прынесці на беларускую мову. Атрымалася, што скапіравалі заўтракаст. Не-не-не, гэта не пра заўтракаст гутарка, гэта мова ідзе аб тым, што заўтракаст, Disgusting Man у былыя часы, хто там яшчэ, не ведаю, жывёлы ў студіі таксама, той же самы прадакшн. У іх ва ўсіх ёсць нейкі знак якасці, яны ведаюць, як працаваць з аўдыторыяй, як ствараць аўдыоконтент, і у вас гэты знак якасці таксама бачны. Таму велізарныя молодцы. Таму што мы прыйшлі з беларускага тэлебачання. Я тут у краску просто раз за разам падаю. Я таксама сяджу такое, чырванею. Так. У нас тут камеру уключаны, там у тебе поль над галавой. Я бачу, як ён краснее, там чырванее, там адсвечвае твару. Яшчэ одно пытанне, вось наконт таго, калі ты перайшоў на беларускую мову. Частка аўдыторыі адвалілася, гэта зразумела, але табе паступалі не пытанні, а прад'явы за тое, што ты мусіш размаўляць на Тарашкевіцы, а не на Наркамаўкі. Да, пісаць на Тарашкевіцы, а не на Наркамаўкі. Гэта цікава, што вы адрозніваеце Тарашкевіцу ад Наркамаўкі, я не адрозніваю, таму мне... Мы таксама не адрознівалі. Нам просто столькі раз прылетала за гэта, таму што мы вядзем канал на беларускай мове у Тэлеграме з рознымі гікаўскімі навінамі, і я не ведаю, калі мы запусціліся, а мы ж яшчэ зараз распавяду, мы калі запускаліся, у мяне была такая маркеталагічная ідэя, што я хацеў разаслаць анонс з тым, што ствараецца такі праект па чатах, па розных суполках, і я ведаю, што ў гэтых суполках па 5-7 тысяч чалавек, і вось мой контент, ён адразу дзесьці страціцца, і яго ніхто не ўбачыць. Таму я вырашыў, напишу по-беларускі, но з памылкамі, ну такімі, не пошлымі, а просто вось там дзесьці коску выкіну, дзесьці просто што-небудзь напишу, і сразу замест першы падкаст в Беларусі написаць
кажется, першы падкаст Беларусі. Да. Вось, і атрымалася так, што срачы былі па 2 тыдня пасля гэтага. І тыя людзі, якія прыйшлі да нас, яны нас просто так лайном закідывалі за тое, што мы пішам на наркамаўкі, а я ніколі і Вадзім ніколі не атрымлівалі адукацыю на Тарашкевец, таму што мы выраслі ў той час. Таму што калі Тарашкевіца знікла, не знікла, а попала под запрет, так скажем. Я под такі прэс і каток яшчэ не папаў, напэўна, попаду недзе ў будучыні, але магу адказаць, што моя беларуская мова, мои правілы пайшлі ў дупу. Калі жадаеце зрабіць лепш, рабіце лепш. Я не супраць, я нават дапамагу. Каб ты разумеў, нам аднойчы прыляцела за тое, што мы называем говно лайном, а не гаўном. Так, я бачыў гэты срач у твітары. Так. Лайно гэта нешта звязанае з адзеннем, так? Так. І вось нам за гэта прилетела аднойчы, і мы такія, што? Прабачце. Апошняе, за што мне прилетала, это за тое, што я ў нейкім там адказе ў твітары назваў кагосьці змагаром, і мне тады прям накідалі лайна за тое, што я выкарыстоўваю прапагандысцкія штампы. Мол, змагар — гэта прапагандысцкае слово, яго нельга казаць. Я такі у нас ужо слово под запретом. Я такі, вон у слоўніку на скарніку ёсць змагар, гэта барацьбіт можна таксама называць, змагар, ну і што? Там моцна наляцелі, я такі вырашыў, ладно, калі сучасная супольнасць людзей не разумее слова змагар, то, напэўна, яго не трэба выкарыстоўваць. Але калі прыходзіць грамар-нацыі, такія таксама мала, але бываюць, пайшлі лесам. Я на расійскай дрэнна пішу, я на беларускай таксама дрэнна пішу, і калі да мяне хтосьці на IT-барадзе прыходзіў там з выпраўленнямі, я заўсёды казаў, вон там лес, вось ты туды ідзі са сваімі гуманітарнымі навукамі, а я тут пра айцішку распавядаю. Там лес, вот твой лес. Тип того, так. Мы ж пераклалі на беларускую лацінку першую кнігу Гаррі Поттера, і я учора яе запусціў, ці што сёння 7 верасня. Учора я яе запусціў у Твиттер та у Телеграм. І мне зараз прыходзяць людзі, якія ты выкарыстоўваў афіцыйную лацінку, а трэба было архаічную, таму што толькі архаічная лацінка гэта тру. Давайте пачнем размаўляць на стара-беларускай мове. Мне здаецца, што вось у гэтага калодца яго проста няма ніякага дна. Гэта памятаеш гэты выпадак аб тым, што вось мяне гэта дзівіць, што яны такія, вось, нам трэба воля, нам трэба свабода, мы хочам незалежнасці, але ты не мусіш размаўляць на мове, на якой табе зручна, і ты не мусіш казаць так, бо ты мусіш казаць так. Бо памятаеш выпадак, тут у Вільні ёсць беларускі дом, гэта мой асабісты боль, ёсць беларускі дом, мы першы час там записывалі наш рускамоўны падкаст. І мы туды прыйшлі, нас сустрэла жанчына, і я ёй кажу, здравствуйте. На што яна мне адпавядае, каб я такога болей тут не чула. Ты мусіш размаўляць толькі на беларускай мове тут. Я такі, цікава. А якой свабодзе слова вы кажаце? Гэта сумна, таму што калі ты такі, зараз я буду рабіць нешта беларускае. Мы ж беларусы, усе такія коцікі, у 20-м годзе ўсе сабрались, нешта рабілі. Усе мы такія добрыя і, як гэта, не памятаю, хай будзе парадачныя людзі, сумленныя, а потым ты апынаешся ў гэтым асяроддзі беларускамоўным, беларускім і разумееш, што тут таксама хапае лайновых людзей. Так. І гэта нармальна. Яны ёсць заўсёды у любым асяроддзі. Калі хто-небудзь піша па-беларуску некае лайно, там, напрыклад, у тым же твітары, калі памятаеце, там быў хлопец, які напісаў там вельмі сексісцкі твіт пра тое, што вось нельга правадзіць секс-парады і бла-бла-бла. Я быў адзіны, хто гэтаму проста абрадаваўся. Мне было цікава, таму што наконец-таки з'явіўся даўпень, які піша па-беларуску і выказвае гэтыя думкі. То бок мова жыве, на ёй размаўляюць не толькі такіх. Так. З'яўляюцца і такія. Гэта сумна, канешне, што. Гэта сумна, што ёсць і непрыстойныя людзі ў нас, але мне падаецца, што ў большасці Беларусі ўсё ж такі прыстойныя, а за астальныя хай ідуць у лес. Слухай, хай ідуць у цёмны лес. Нема дрэнных нацый. Ну што, давай з тобой паразмаўляем пра хейтараў. Давай якой-небудзь самы такі выпадак, які цябе трапіў у галаву за ўвесь гэты час. Самы звар'яцелы хейтар. З апошняга, што там фізычныя нейкія расправы да мяне прыходзілі, гэта там самае велізарнае.
што мяне ўразіла за апошні час. А так, хейт гэта складаная тэма, таму што з ім складана працаваць. У мяне ніколі не атрымлівалася з ім працаваць добра. Там да 100 000 падпісчыкаў я сачыў за кожным каментарам на Ютубе, і калі там з'яўляліся нейкія хейтары, а айцішнікі яны яшчэ такія, ведаеце, ну такія, яны не звычайныя хейтары, яны умеюць гэта рабіць тонка, так, каб ты спачатку не зразумеў, а потым раскавыраў 5 узроўняў, такі фак, вось мяне абасралі. І гэта яшчэ больш балюча, чым просто там, не ведаю, ты даўбень. Ну, ладно, даўбень гэта не крыўна нават. Не ведаю. Я твою мамку шатаў. Тебе мова нечистая. І я высочваў іх. Я такі хлопец, я шоў, а яны ж часта пісалі гэта з лічных аккаунтаў, з асабістых, там, з іменем, з імем па бацьку. Я шоў у LinkedIn, гэта сацыяльная сетка, дзе тусуюцца айцішнікі. Я находзіў іх, пісаў асабістае паведамленне, мол, здароў, а што ты там мне напісаў, што табе не спадабалася? Ну, тобто, без нейкіх там разборак, але вось так, распавядзі мне, чаму ты лічыш мяне лайном. І там цікава ўсё гэта размяркоўвалася. Прыкладна, мабыць, трэць каментараў проста выдалялася пасля такога. Тобто яны чыталі, што я ім напісаў, пайшлі, удалялі свае каментары. Нічога мне не адказвалі. Трэць адказвала, што да пайшоў ты нахер, што ты мне тут пішаш, і блакавалі. А яшчэ одна траціна выходзіла на дыялог, размаўляла са мной, і нават некаторых атрымлівалася пераводзіць у такіх моцных падтрымальшчыкаў канала, якія станавіліся прям фанатамі каналу. Таму, ну, вось неяк так я працаваў з хейтам, а потым гэта пачало велізарны час займаць, падпісантаў ўсё больш і больш. У нейкі час я просто забіў на каментары. Зараз там першыя некалькі дней сачу за тым, што здараецца ў гэтых каментарах. Калі хтосьці крыўдзіць майго госця, я такія выдаляю. А калі хтосьці крыўдзіць мяне, ну і пайшлі нахер. Неяк так. Тобто не было такого... Окей, былі хейты. Дарэчы, з вашага дызайнерскага кам'юніці. Яно вельмі неверагодна таксічнае. Это просто, я не ведаю... Самае таксічнае кам'юніці, якое я сустракаў у жыцці, я думаў, што таксічных распрацоўшчыкаў нікога не бывае, але вось дызайнеры, яны пабілі ўсе рэкорды. Ну так. Мне быў выпуск з Яном Агеенко, напэўна, ты ведаеш, можа не ведаеш. Это такі UX, UI спецыяліст, які у свой час запусціў курсы, напісаў некалькі кніжак, ну і вельмі такім, я б не сказаў, што агрэсіўным, але актыўным маркетынгам займаецца, яго за гэта не вельмі, не ведаю, шануюць у супольніцтве ці што. Хаця я ведаю шмат яго студэнты, усе адклікаюцца вельмі добра. І мы з Янам знаёмыя дастаткова даўно па працы, і я прапанаваў яму зрабіць выпуск пра UX. Мы зрабілі менавіта пра UX, не пра UI, пра user experience, пра даследаванні, пра там customer research, вось гэта вось все. І ён вельмі цікава і опять-таки раскладваючы па паліцам распавёў. Я нават не чакаў, што ў яго будуць такія на тэхнічныя пазнанні. І калі мы запісаліся, я ў гэты ж дзень, напэўна, выклаў у Instagram фотку з ім, ну, типа спойлер, што вось скора з Янам выйдзе выпуск, вельмі круты UX-спецыяліст, і на мяне наляцелі. Наляцелі прям в Інстаграме, што, мол, Ян, лайняны хлопец, а каго ты паклікаў, не мог запытаць там у нейкага Петухова, я не памятаю Петухова, Певняў, не помню, нейкі там дызайнер, які там, ну, увогуле, просто напісалі, што я нейкага лайнянага хлопца пазваў, вось, схадзі да Петухова, спытаў бы ў яго, ён там нейкі моцны дызайнер. Я такі, я працую айцішкі 7 гадоў, я, ну, ведаю там дызайнераў на праектах, ні разу увогуле не слухаў, не ведаў, што ёсць нейкая там дызайнерская кам'юніці, якое прызірае Яна. Я пішу Яну, говорю, Ян, што за херня? Я тут яшчэ з табой выпуск не вылажу, а на мяне ўжо наляцелі. І ён такі, мол, расслабся, ёсць у мяне гільдыя, у него там гільдыя дызайнераў. Так. Ян стварыў нейкую такую суполку. І ён кажа, што ў мяне там з'явіліся хейтары, яны вылучыліся ў асабісты чат, і вось, типа, яны яго усюль лайняюць. І вось да мяне прыйшлі.
А я сижу ў ахеры, я просто фотку запосціў. Я ўвогуле, я дызайнерска кам'юніці ўвогуле нават не ведаю, чаго вы да мне прычапіліся. Я пачаў там неякім адказваць, што, мол, ну, я яна знаю, пайшлі нахер, што вы да мяне прычапіліся, добры выпуск атрымаўся. І потым нешта слова за слова, і мне ўжо мои падпісанты дасылаюць скрыны з гэтага чату апазіцыйнага да гільды дызайнераў, што там ужо гэты выпуск, фотку, потым выпуск яшчэ выйшаў, і ўсё гэта так абсасалі, там залайнялі і мяне, і яна ва ўсіх позах. Так, і самы там лайнасос гэта петухоў ці пеўняў, не памятаю, нейкі, прабачце, але мешок з гаўном, як па мне. І я начаў на яго гнаць, а оказывается, ён нармальны дызайнер. Ну, супольнасць кажа, а чаго ты на нашага вось гэтага, не памятаю, як звалі. Ну, ты поняў, гэта хай будзе петухоў. Ось нафіга ты на яго гоніш, ён жа добрый дызайнер, а я думаю, бляха, як можна быць такім лайном і добрым дызайнерам? Мне тады ўжо, ведаеш, у галаве трыгерыла, што не можа такога быць, каб добры чалавек, а ў жыцці гаўно. І мне пачалі там прыхадзіць, што вось ты гэтага хлопца лайнаеш, а ён добры, кароче, ты нічога не разумееш. І дайшло до таго, што нават пачалі мне пісаць, давай сустрэнемся. Я такі, ёпта, а давай. Ну, давай сустрэнемся, пішу хлопцам, вось, прыязджайце, я тады працаваў недалёка ад бібліятэкі нацыянальнай. Я кажу, прыязджайце, я тут адзін у офісе, у нас коронавірус, пагутарым, кавы пап'ем, што ты ад мяне хочаш. І звычайна на ўсіх такіх прапановах прыехаць ніхто не прыязджае, але адзін хлопец, самы такі буйны, ён сказаў, што прыеду. Я такі, ну все, трэба монтыроўку рыхтаваць, напэўна, бо там у нас вельмі такая гарачая размова была. Але потым, пакуль ён ехаў, ён павінен быў прыехаць праз дзень ці праз два, мы ўжо і месца назначылі, і час. І пакуль ён ехаў, мы нешта з ім началі размаўляць і выйшлі на нармальную размову. І ў канцы ён такі, ўсё, ну, типа, окей, я тебе зразумеў, ты, конечно, не прав, але я тебе зразумеў, все, можем не ехаць друг другу морды чысціць. Я такі, ну, добра. Окей. Дзякуй. І тады, да, і гэта была, напэўна, самый такі непрыемны досвед хейтарскі, таму што з гэтым, я не памятаю, пеўняў ці петухоў, мы з ім таксама ў асабістых паведамленнях гутарылі, і ўсё скончылася тым, што мы, напэўна, друг друга паслалі, таму што ён увогуле не слухаў. І ну, ён увогуле мяне не слухаў, я яму таксама прапановаў там сустрэцца пагаварыць, але ён, ведаеце, там адказваў нейкімі непанятнымі мне адказамі, можа, на мяне пакрыўдзіўся ці што, і пасля гэтага мы не сутыкаліся. Але там я чую ад сваіх сяброў, што нехта там з ім працуе, яшчэ нешта, і кажу, што добры хлопец, а для мяне вось чалавек згаўніўся, і я нават яго не ведаю. Але ён для мяне поўнасцю згаўніўся, таму што вось так себе праявіў, нават яшчэ да пачатку там нейкага аб'ектыўнай прычыны для срачу, калі я просто фотку выложу. Я выкладу фотку, да мне прыходзіць і говорит, ты што? Хто ты такі, чтобы Яна называць прафесіяналам? Нешта накшталт такого. Вось такі выпадак мне запамятаваўся. І, напэўна, гэты хлопец у мяне ў спіске. У мяне ёсць спіс слайновы. Бля, я пец. У мяне ёсць спіс. У мяне ёсць спіс, там 5 ці 6 чалавек. Я пасля вайны яго не аднаўляў. Гэта спіс тых людзей, хто мяне пакрыўдзіў вельмі моцна. У 6 класе падставіў пад ножку. Так, класны кіраўнік. Спісак педацаў. Ну, педацамі мы называем дрэнных людзей сёння. Мне пасля гэтага выпадка з гэтым петуховым мне стала вельмі крыўдна, што пройдзе некалькі гадоў, і я забуду, што гэта было. А ў мяне такая памяць, яна вельмі не самастойная. Я магу кніжкі перачытваць праз 2-3 гады, нічога не памятаю. Ну, такая. І я думаю, бляха, вось, ну, гэта будзе крыўдна, калі я забуду, і калі на нейкай тусоўцы мы будзем разам там з ім стаяць, і я забуду, я-то твар успомню, я памятаю, як ён выглядае, але я забуду, за што я яго не лічу нармальным чалавекам. Я завёў спіс, у меня там 5 чалавек. Правда, я не памятаю, хто там, ось памятаю, што гэты хлопец, і яшчэ нейкія 4 трэба аднавіць сваю памяць. Слухай, гэта вельмі зручна, неяк так. Трэба прыладу выпусціць нейкую. Конечно, наўрад ці б я плюнуў, але я б сказаў, што ты лайняны хлопец, і мне б спыталі, чаму я такі, пагодь. Зараз пагляжу. Зараз па фактам раскідаю. Са скрынамі, са спасылкамі зусім усім. Скриншоты усе. Яўкі, паролі. Так. Так, ну гэта нейкая такая троху дурнаватая затея, нейкая дурнаватая праца, але
Вось я памятаю, што з-за гэтай сітуацыі з менавіта Янам і гэтым вось другім дызайнерам у мяне появилась такая патрэба весці спіс тых людзей, якіх я не хачу забываць, каб не было потым сітуацыі, калі я памятаю, што нешта здарылася, а факталогіі не памятаю. Ось. А ці былі якія-небудзь людзі, якія падхадзілі к цябе на вуліцы і такія вось барада, толькі з-за цябе пайшоў у айцішку, зараз працую кім-небудзь, вось вялікі цябе. Я памятаю, што у цябе было відео, як увайсці ў айці. Так, было. Не, айцішнікі такія людзі, якія на вуліцы, нават калі цябе ведаюць, яны падыходзіць будуць у апошняй чэрзе. Мне былі, мне пару разоў дасылалі паштоўкі з такімі велізарнымі гісторыямі на 2-3 лісты, як там маі выпускі і не толькі маі выпускі, але там праз маі выпускі хлопец і дзяўчына дайшлі да айцішкі. Раней, напрыклад, не ведалі, што гэта такое. Там адзін хлопец з дальняга Уралу працаваў там на нейкай горнай здабычы, у яго там 2 дзіцяці, ён заўсёды хацеў пераехаць, і тут неяк так здарылася, што ён пабачыў мой канал, і праз мой канал стаў укатвацца ў айцішку. І вось ён мне піша 3 паштоўкі, 3 лісты а тым, як яго жыццё змянілася. Такое бывае, здараецца. Каб на вуліцы нехта падхадзіў, не. Але бывае такое, што на цябе нехта пырыцца на вуліцы. Stare. Глядзіць прямо на цябе ў глаза, табе ў глаза, і ты не разумееш, што адбываецца. Там у Мінску я ў метро часта ездзіў, у метро такое бывало, ты садзішся недзе ноччу, бліжэй к начы, едзеш у метро, насупраць цябе стаіць малады хлопец і глядзіць прям у глаза. І там 2 остановки, 3 остановки, ты такі, все, зараз будзе бойка, пи***ц. Ты выходзіш з метро, у тебе кулакі ў карманах, ты ідзеш да элеватару, становішся на элеватар, гэты хлопец за табой, прям на адной ступенцы з табой амаль што, і ты ўжо ўсё разворачваешься, чтобы сказаць, какого хуя, якога чэлезу, якога гыку, а хлопец такі, стопе, Лекс, я твой падпісант, выдатны контент. І мы падымаемся на элеватары і просто разыходзімся ў разныя стороны. Вось такія выпадкі бывалі. І ён, ведаеш, калі б ты нічога не сказаў, ён бы за табой дадому шоў, у пакоі твой, там у ложак твой лёг такі, хлопец, можа што-небудзь ужо, не? Я такі, да я твой падпісант. Добры контент. Пасярод начы, бар, добры контент. Які жах. Гэта добра. Як хорошо, што мы не папулярныя, слухай. Як добра, што нашы твары ніхто не ведае. Пакуль што так. Як добра, што расійскамоўныя не ведаюць, што такое твары. Бо яны ты яшчэ твары, так яны і не ведаюць. Не спамятаюся ты мем, што где цирк находится? Справа ў тым, што цирк з вами трэба было з'язджаць з вашего шапито. Ну что он ответил? Да, он сказал, что справа. Дарэчы, если яшчэ сказаць пра хейтараў, то з'явіліся хейтары расійцы, якія не разумеюць, чаму я пачаў рабіць беларускамоўны контент. Вось ім чамусьці баліць, што іх блогер, якога яны глядзелі, пачаў рабіць контент на яго роднай мове. Яны лічуць гэта праявамі фашызму, нацыяналізму і прыгнёту расійскамоўных расіянаў. Вось гэтага я не разумею, але такая когорта ёсць, нават сярод блогераў ёсць некаторыя блогеры, якія там сочаць за маім твіттерам или яшчэ чым-то, і калі яны бачаць у мяне русафобскія па іх меркаванню настрою, калі я там жартую, што не ведаю, у Марыуполі там чарговая бойка была, там забілі дзяўчыну з дзіцяці, і муж гэтай дзяўчыны застаўся адзін, і я на эмоцыях пішу там твіт, што мол, праграмісты на працы выгараюць, як і расійскія салдаты, але ёсць нюансы. І да мяне там прылетаюць падпісанты, кажуць, вось там адзін буйны блогер напісаў, што ты русафоб, пі***ц, ты тут желаеш смерці, жадаеш усім расіянам. Я кажу, а дзе што? Он кажа, вось на гэты твіт спасылка. Я кажу, пішу этому хлопцу, говорю, што ты напісаў? Ты пра што вообще? Навошта? Мы ж з табой добра стасаваліся да гэтага. Ты вось жадаеш смерці нашым. Я кажу, каму вашым? Каму? Тым салдатам, якія паехалі збіваць людзей? Гэта ж нашы. І вось гэта ж нашы, такое меркаванне ёсць у немалай колькасці маіх падпісантаў, нават маіх калег по Ютубу. І гэта таксама гэта таксама ператвараецца ў хейт у мой бок, калі яны бачаць, што я спачатку дазваляю сабе пра вайну казаць, потом я дазваляю сабе
выдзяляць сябе як беларуса сярод усяго рускамоўнага асяроддзя, а я ж для іх быў рускамоўны дагэтуль, таму што рабіў увесь рускамоўны контент. А зараз я яшчэ беларускай мовай пачаў размаўляць на Ютубе, у іх усё, іх даха з'ехала поўнасцю. Такія ёсць. Мне здаецца, будзе выпух, калі ты ведаеш што-небудзь скажаш па-беларуску на польскай пачнеш размаўляць. Нікому. Цо, курва? Цо ты мовіш, курва? А ты ж зараз у Польшчы знаходзішся, так? Так, у Польшчы. Як у цябе зараз польскай мовай, ці пачаў ужо вучыць? Не, пакуль што не пачаў, дрэнна, але чым больш я тут знаходжуся і чым больш я размаўляю і спажываю беларускамоўнага контенту, тым больш я разумею польскую. Гэта для мяне гэта асабіста вельмі дзіўна, таму што я увогуле не разумеў польскую. Я разумеў украінскую, і пакуль я там пажыў 3-4 месяцы, я добра стаў я разумець. Ну, украінская падобна амаль што на 100%, калі там ты ведаеш беларускую, расійскую, але польская для мяне заўсёды была як нейкая тарабаршчына. Нешта кшталту фінская, я не ведаю, я ніколі іх не разумеў, ніколі. А потом такі прыехаў, пажыў, такі, націскі ставяцца на прадапошні склад. Окей. Потом такі, много падобных слоў на беларускую мову. Окей. І зараз ось мне хазяін на польскай шпрэхае, на ангельскай, мы з ім, калі раней размаўлялі ў асноўным на ангельскай, то зараз ён мне нешта распавядае на польскай, я разумею, адказваю на ангельскай. І толькі з-за таго, што я не магу адказаць нармальна, я такі думаю, напэўна, трэба пайсці крыху падучыць польскую, хаця б, каб на базавым узроўні адказваць. Вось, так. У мяне тое ж самае было. Я паўгады жыў у Польшцы. Я за паўгады, я не магу сказаць, што я разумеў усё цалкам, но большую колькасць таго, што мне гаварылі, тое, што мне мовілі, вось, гэта я ўсё разумеў. І ведаеш, я ў адзін момант злавіў сабе на той мыслі, што я як пес. Я разумею, але не мовлю. Так. Ёсць такое. Я ведаеш, калі меня пытаюць, як ты ведаеш польскую мову зараз, я адказваю, што я native жабка спікер. У нас есть такі магазин, тут жабка. Так, цудоўны магазин. Так, там яны працуюць заўсёды, і калі я заказваю хот-дог ці каву, то я ўжо ведаю, што трэба там хот-дог з парówкой, do tego kawa z mlekiem, przepraszam. Daję wszystko kartą. Dziękuję, do widzenia. Reklamówka trzeba. Маўляў, я могу... Так. Але здараецца так, што калі яны чуюць, што я заказваю нармалёва, яны пакуль гатуюць мне гэтую парówку, хот-дог з сасіскай, яны пачынаюць нешта мне расказваць. Распавядаюць, заліваюцца, і я стаю, слухаю, і пры канцы яны такія, які соус, я кетчуп, чеснок, яны мне даюць гэтую сасіску і чакаю, што я ім адкажу по поводу іх таго, што яны мне распавялі. Я беру сасіску і кажу, przepraszam, pan, nie rozumiem. Co ty kurwa mówisz? Nie wiem. Так. Бобр, курва. У меня такая ж тэма з літоўскай мовай зараз, таму што я увогуле не разумею літоўскую мову, а ведаеш, што Вільнюс, ён вельмі цябе падбівае на тое, каб не вучыць літоўскую мову, таму што тут адна палова размаўляе па-расейску, усе людзі, якія закранулі Савецкі Саюз, яны размаўляюць, ведаюць расійскую мову. А тыя, хто памаложе, добра ведаюць ангельскую мову. Та і маладыя таксама ведаюць расійскую мову. Ну і маладыя таксама яшчэ ёсць, якія ведаюць і расійскую мову. І гэта заўсёды так дзіўна, таму што ніяк краіна цябе не падталківае к таму, каб вывучаць мову. Я вось таксама прыхажу да крамы. Таксама на літоўскам. Так, і я магу замовіць сабе, напрыклад, там я магу сабе набыць цыгареты і там сказаць некалькі фраз, але калі што-небудзь мне пытаюць, вось ведаеш, там чымсьці інакш, чым вам патрэбен. Кокі Каіна і ўсё астатняе. І пасля гэтага яна пачынае цябе што-небудзь распавядаць ці пытаць у цябе, у цябе просто ведаеш такія вочы колам, і ты такі Я ўвесь час адпавядаю просто тэйп. І ўсё. Гэта на літоўскай. Окей. Ну, я прапановую называць гэта native крама спікер. Так. Прэд-бігінер такі. Нормалёва.
Засталося апошняе пытанне для цябе. Ты казаў, што цябе не хапае контента на беларускай, а якой бы ты контент хацеў зараз глядзець на беларускай? Гэта былі б фільмы, серыялы, гэта нейкія блогеры, акрамя таго, што мы ўжо абсудзілі. Ну так, частку мы ўжо абсудзілі, гэта тэхнаблогеры і хто яшчэ? Тэхнападкасты. Не хапае беларускамоўных агучак. Нават не так, агучак шмат кіно і серыялаў, але не хапае, напэўна, пляцоўкі, на якой можна гэта рабіць, не выходзячы з яе. Я зараз, можа, каго пакрыўжа, можа, каго не, але я гляджу там усе серыялы на сервісе Кінапаб. Это пірацкі расійскамоўны сервіс. Спадзяюся, што хлапцы нармальна выехалі з Расіі, ўсё іх добра. Але я плачу за Netflix, я плачу за Origin, я плачу ўсё, што можна, але гляджу ўсё толькі на Кінапабе, просто таму, што там зручней. Там яны ўсе гэтыя серыялы кампілююць, і ў іх можна гэта ўсё ў адным месцы глядзець. Вось такога ж сервісу не хапае для беларускамоўнага контенту. Я там пісаў твіт, хацеў дазнацца, як увогуле загружаць дарожкі беларускамоўна на той жа Netflix, і ніхто не ведае. Напэўна, гэта здаравенны бюракратычны нейкі працэс. Таму, ну, вось неяк так, я б слухаў кіно, я б глядзеў серыял на беларускай мове. Мне не хапае... Я не тое, што шмат чытаю, апошні год я ўвогуле мала чытаў, але я вельмі велізарны фанат фантастыкі і фэнтэзі, і зараз я вось набыў некалькі кніг сабе, класічных беларускіх на Алегра, хуткім часе должны дайсці, але я ведаю, што мне класіка не вельмі падабаецца ўвогуле. І... напэўна, я не ўсё тое, што заказаў, прачытаю. Зараз у мяне ёсць жаданне чытаць, таму што трэба паляпшаць узровень мовы. Але хочацца чытаць, напрыклад, фантастаў на беларускай мове. І так як я вельмі люблю фантастаў, я ўжо амаль усіх класікаў прачытаў за сваё жыццё, і не хочацца паўтарацца на беларускай, там не Лема ці яшчэ каго чытаць. Хочацца беларускамоўных аўтараў фантастыкі. Такіх я пакуль што там аднаго чалавека мне ў твітары параілі, але я не магу набыць яго кнігу, можа што-небудзь найду у цифровых копіях. Ну вось, не хапае нейкага контенту навучна-тэхнічнага з кропкі гледжання і Ютубу, і літаратуры, і нейкіх там агучак, таго ж не ведаю, хаця Інтэрстэлар, напэўна, ёсць. Вось гэтага не хапае. І я спадзяюся, што агучкі ў хуткім часе павінны з'явіцца, таму што у нас вельмі добрая школа была агучкі. Шмат было кампаній, якія агучвалі. Там Кінаконг, яшчэ некалькі кампаній, многа хто агучваў. Яны нават рабілі паказы ў кінатэатрах, яны нават купалі правы. Але потым гэта ўсё разбурылася, і зараз я бачу, што на Ютубе з'яўляецца многа такіх штучных перакладчыкаў, якія робяць кароткія пераклады, кароткіх ролікаў, як Вожык, там яшчэ некалькі хлопцаў. Мілагучна ёсць такі. Я вельмі спадзяюся. Так, мілагучна. Я спадзяюся, што яны калі-небудзь аб'яднаюцца і пачнуць рабіць здаравенны прадакшн. Трансформера такого вялікага. Трансформер перакладчыка. Go, Power Rangers! Нешта накшталт таго. Сіла беланацыкаў. Сіла беланацыкаў. Я выклікаю для сябе, так. Ну, гэта, напэўна, асноўны контент. Можа было прышпільна, дарэчы, тое слово, за якое лайняюсь заўсёды, прышпільна. Ну і пайшлі гакам. Прышпільна было убачыць якую-нибудь соцсетку для беларусаў. Не ведаю, гэта так, на якую-нибудь адзіную пляцоўку з кароткім навасным потокам. Вось нешта сярэдняе паміж там твіттерам і нейкім, не ведаю, люстэркам IO. Люстэрка IO, пераходзьце на нармальную назву. Так, я згодны з гэтым. Таму што якое зеркало. Там, калі яшчэ ты памятаеш, калі б вайна пачалася, у іх же іх лагатып гэта была буква Z. Так. І вось я сядзеў і чакаў, калі яны яго зменяць. І яшчэ успамятваў. Ідэя на мільён трэба рабіць. Не хапае курсаў па айцішкі на беларускай мове. Хачу беларускамоўную школу для айцішнікаў. Гэта трэба закінуць такую ідэю якому-небудзь іпаму, у якіх ёсць сістэма. Магчымасць. Да, і магчымасці навучаць людзей. Таму гэта, ведаеш, гэта на твае плечы ляжыць. Так. Спасибо, но нет. Дзякуй, але я не готовы до такой велізарнай адказнасці. А тебе ніколі не прилетало на працу за твою дзейнасць?
Таму што ты ж можаш нешта сказаць пра кампанію, напрыклад, ці вось у вас быў выпуск, дзе вы амаль што большую палову выпуска просто лайном кідаліся ў Яндекс. Як мы Ты пра IT-бораду зараз? Так. Мая дзейнасць на IT-барадзе на ўсіх маіх асабістых каналах ніяк не датычыцца ІПАМа, і ІПАМ ніяк не ўплывае на яго. Ну, я прыйшоў у ІПАМ не тое, каб, ведаеш, там з рыначку знайшоў вакансію і прыйшоў. Мяне туды заклікалі в 1,5 года таму у сакавіку прошлым, чуць меней чым 1,5 года, і заклікалі мяне туды праз дастаткова топ-менеджерскі состав. Тобто гэта быў не самы апошні чалавек, які працуе ў ІПАМе. І мы вельмі доўга выпрацоўвалі тое, як можна са мной працаваць в велізарнай кампаніі, таму што там спачатку увогуле як все было, ІПАМ зразумеў, што ім трэба нейкую агласку крыху большую пра сябе даваць, але яны не могуць гэта рабіць праз брэнд ІПАМа, таму што брэнд ІПАМа ў многіх асацыюецца з нечым дрэнным, там з галеры яшчэ з чымсьці. Таму яны вырашылі пайсці на такі вельмі складаны, напэўна, для іх крок, это зрабіць незалежнае кам'юніці айцішнае. І пад словамі незалежнае маецца на ўвазе рэальная незалежнасць. ІПАМ не ўплывае на той контент, які мы вырабляем у НВ-клубе, яны для нас партнёры. І мяне туды бралі спачатку, яны лічылі, што трэба ўзяць людзей, якія збудавалі ўжо буйное кам'юніці, каб яны дапамаглі зрабіць такое ж кам'юніці, каб яны пашырылі сваё кам'юніці. В итоге да мяне прыйшлі як да блогера, нейкім чынам там знайшлі мяне ў Ютубе і прыйшлі і кажуць, мол, вось у тебе здаравенны блог, давай мы тебе купім. І ты станеш часткай клубу і будзеш выпускаць незалежны контент, але пад маркіроўкай клубу. Нават не ІПАМу, просто фармальна будзеш працаваць на ІПАМ, таму што юрліца пакуль няма. І мы, напэўна, месяца 2 разважалі, як жа можна гэта зрабіць. У мяне было вельмі много патрабаванняў, мне сильно не падабалось, што, мол, як ты мяне купіць, што гэта такое, я ж не Джо Роган, каб мяне Spotify пакупала, ІПАМ гэта не Spotify. Там увогуле нейкі клуб, пра які ніхто не ведае. І в итоге мы разошліся з ідэяй купіць канал, мы зразумелі, што не, гэта не будзе працаваць, і аўдыторыя не зразумее, і мне гэта будзе не цікава, ўсё ж такі для мяне гэта больш хобі, а не праца. І мы вырашылі, што я просто далучуся да каманды клубу як чалавек, які будзе расказваць, як ён зрабіў сваё кам'юніці, прымяняць свой досвед на досведзе клубу, а таксама будзе напамінаць іпамаўцам, што не ўсё вакол гэта ІПАМ. Проект дастаткова, не ведаю, як правильно сказаць, важкі, не важкі, велізарны для ІПАМа і незалежны ад ІПАМа. І над ім працуюць много людзей, якія ў ІПАМе ўжо па 10, па 15 год. І моя задача гэта вось казаць, што не, вось так не трэба рабіць, таму што так робіць ІПАМ, а нам не трэба быць ІПАМом. Таму ІПАМ фармальна это просто тая кампанія, якая там плоціць мне за мою пачасовую ставку. І это тая кампанія, якая аплачвае ўвесь менеджмент состав таго клубу, які мы робім. Але яны не маюць уплыў не толькі на мяне, як на блогера, а яны нават не маюць моцны ўплыў на той контент, які мы робім для клуба, які правайдзецца гэтым ІПАМам. І калі мы калі мы размаўлялі пра тыя правілы, на якіх я буду далучацца да ІПАМа, то адным з першых пунктаў ад мяне гэта было тое, што ніякая піар ці маркетингавая служба не павінна прыходзіць да мяне і казаць, што раз ты ІПАМавец, ты павінен ісці ў ногу з Code of Conduct ІПАМа. Таму што я незалежны блогер, і гэтага быць не можа. Менавіта і на гэта яны згадзіліся. І за гэта велізарны рэспект я магу лайнаць ІПАМ і казаць, што я гэта, калі буду казаць, што я раблю это як менеджер там клуба, гэта будзе неяк не так. Але калі я IT-барада, і ІПАМ зашкварыўся, я іду раблю выпуск пра ІПАМ, то я раблю выпуск пра ІПАМ, я незалежны блогер. Канешне, я з павагай адношуся да ІПАМа, я просто так да іх працаваць не пайшоў без павагі, таму наўрад ці я буду такі контент делать. Але няма ніякага ўплыву з боку ІПАМа на дзейнасць мне як блогера. І больш таго, зараз мы у клуб таксама прамоўцім малых і вялікіх блогераў, мы завем да сябе разнастайных, прабачце, людзей, каб яны рабілі контент і для нас на партнёрскіх суадносінах, ці можа нават по контракту. І адзін з галоўных пунктаў, за якім я сачу, это каб ІПАМ і нават клуб наш не меў
прамога ўздзеяння на той контент, які блогер робіць свой асабісты час. Потому что гэта неправільна. Калі ён залайна ў нас, окей, просто размаўляем, вырашаем, чаму так атрымалася, і разыходзімся либо не разыходзімся. Цікава, як прайшоў твой лёс, таму што людзі прыходзяць у айцішку, напрыклад, яны адразу ідуць у тэставанне, потым у распрацоўшчыкі, а ты з распрацоўшчыка пайшоў, просто апыніўся неяк у камьюніці-менеджменце. Гэта вельмі гэта атрымалася вельмі хутка, так. Я распрацоўшчыкам працаваў, потым выгарэў вельмі моцна на апошнім стартапе, дзе я быў, і я вырашыў пайсці ў сабатікал у доўгі отпуск. І вось якраз на першым месяцы гэтага доўгіх вакацый да мяне завітаў EPAM. І кажа, давай к нам, а я такі, не, вы што? Я заўсёды да EPAM ставіўся як да кампаніі, якая збудавала айцішку ў Беларусі. І у мяне з EPAM вельмі многа добрых інжынераў, маіх ментароў. І я заўсёды такі, не, ну да EPAM я пайду толькі калі там 15 гадоў распрацоўшчыкам прапрацую. І тут EPAM прыходзіць, кажа, давай да нас. Я такой, не, вы што, мне яшчэ 5 гадоў там працаваць, каб да вашага ўзроўню, і я тут выгарэў. Яны такія, не праграмаваць. Кам'юніці будаваць будзем. Я такі, о, фіга сабе. Калі яшчэ такая выпадзе магчымасць кам'юніці будаваць хлопцу, які 10 лет праграмаваннем займаўся. Ну, я такі думаю, трэба браць, трэба спрабаваць. Вось, таму, калі вы блогеры і вас прыйшла выкупаць велізарная кампанія, абавязкова першым пунктам дамовіцеся, каб яны не мелі ніякі ўплыў на ваш контент. Таму што калі вы ідзеце ў састаў кампаніі па кантракту, па дагавору, звычайна кампаніі робяць усіх сваіх супрацоўнікаў сваімі амбасадорамі. Я з гэтым сутыкаўся ў сваіх выпусках з боку гасцей. І там ёсць такія правілы, ну, напрыклад, у EPAM, калі ты працуеш на EPAM, то ты весь контент з табою публічны павінен адгляджвацца піар-службы EPAM. Яна там не тое, чтоб сильно моцна неяк там праўкі нейкія ўносіць, але ж гэта час. Гэта нейкі гемар небольшы, невялікі. Там быў у мяне выпадак, ко мне прыйшоў хлопец з IBM маскоўскага, просто пра фронтенд расказаць. Мы выклалі выпуск, і потым да мяне пасля там пару дней прайшло з моменту выкладвання выпуску, да мяне прыйшоў нейкі піаршык высокопоставлены с IBM і кажа, у тебе 2 пути. Які? Он такі... Вебкам, закладки и IT. Куда ступать, зачем идти? Амаль что. Ці ты выдаляешь выпуск, ці мы выдаляем гэтага хлопца са сваёй кампаніі. Я такі, не я сабе, а я тут пры чым? Што адбываецца? Они такие, ну вось, хлопец не ведаў, а по нашим там правилах ён наш амбасадор, і ён не можа з'яўляцца ў контенте, дзе ёсць мат. Я такі, бляха, а где там мат? Ну, мне скидываюсь там на 4-й минуте видосу, я кажу сука. Я кажу слово сука. Я такі, окей, адкажу вам праз 4 гадзіны, зараз заняты. І сам іду просто ў творчую студыю. У Ютубе есть такая штука, творчая студыя, там можна вырезаць куски відосаў. Просто вырезаю гэта 2 секунды, дзе я кажу сука. 3 гадзіны ён апрацоўваецца, сохраняецца. Я прыхожу до гэтага менеджера, кажу, ну, все. Ён што ўсё? Я кажу, ну, вось, подправіў, нема больш сукі. Ён там нешта паўчаса адгледжваў, павярнуўся, кажа, ну, добра, все, дзякуй, пока. Так, але гэта гісторыя тым, што калі ты ідзеш у такія буйныя кампаніі, заўсёды чытай дагавор, і асабліва, калі ты блогер, то у цябе могуць узнікнуць праблемы, калі вы гэта не абгаварыце на старце. Я такое сустракаў і ў наіце барадзе, і ў сяброў, і лепш гэта абгаварыць адразу. Некаторыя мае сябры пакідаюць блогінг, каб працаваць у велізарных кампаніях. Потому што яны ведаюць, што ім за гэта прыляціць. Напрыклад, там у мяне есть 2 хлопцы, якія зараз працуюць у Microsoft'е, і у іх былі прям добрыя пачынанні на Ютубе, і зараз яны не робяць контент. Па-першае, таму што няма часу, і па-другое, таму што яны баяцца папасці вось пад усе гэтыя так называемыя пункты дагавораў, якія яны не дагледзелі. А Microsoft ты не будзеш на старце прад'яўляць, што ох, я блогер, я не хачу працаваць. Ну, бля, гэта Microsoft, нахер гэты блог. Ну, так, нехта так лічыць. Ну што, сябры, вялікі дзякуй, што слухалі нас. З намі сёння быў Лекс, IT-барада. Вялікі дзякуй, што прыйшоў да нас, таму што гэта для нас неверагодна, каб такі аграменны інфлюенсер спусціўся да нашага падкасту. Ой, ну хопіць. Вам дзякуй, што паклікалі, клікайце яшчэ. Буду з задавальненнем удзельнічаць, калі недзе спатрэблюся. Ось. Вельмі люблю ваш падкаст, раю усім яго слухаць, нават сваёй мамке параю, і можа яна нават вас ужо слухае, не ведаю.
Ты гэта сам сказаў, цябе ніхто за язык не цянуў. Вы можете оставить нам адзнакі на Apple подкастах, на Spotify, вы можете клікнуць падабайку на Яндекс.Музыкі, а можете гэтага і не рабіць, калі вам не хочацца. Так. Вялікі дзякуй. Слухайце, пашырыце сярод бацькоў, сяброў, такатоў.